Вось ужо паўтары гады я размаўляю па-беларуску, але разумею, што часцей атрымоўваецца нейкая трасянка. На беларускай мове я размаўляю, на жаль, як пяцігадовы хлапец. Люблю і размаўляю і пішу на роднай мове. Лічу яе родны, але не карыстаюся. Мы з дачкой хацелі б наведаць вашы заняткі. Ці ёсць яшчэ месца для нас? Мы зрабілі хітра, мы папрасілі людзей, которые записываюцца на курсы мінскія, каб яны напісалі нам кароткае паведамленне на пошту перад тым, як удзельнічаць у занятку, гэта была такая мова, каб яны напісалі паведамленне, сваю матывацыю і свае чаканні ад курсу. Увогуле круцізна гэтага праекту, чым ён мне падабаецца, тым, што ўсё было вельмі хутка. У сярэдзіны снежня я падумала, а вось было б файна, калі б былі такія курсы, дзе можна было б пайсці, напрыклад, мне самой вывучыць беларускую мову. Аднойчы мы хадзілі з мужам у Starbucks, і там я заўважыла, што людзі вучаць англійскую мову. Сядзяць 10 чалавек, яны нікому не перашкаджаюць, яны там гучна смяюцца, нейкія гульні гуляюць актыўныя. І я падумала, о, як файна. А можна было б таксама і беларускую мову вучыць. Я падумала, што класна было б так збірацца ў Мінску, нейкая кавярня, каб беларуская мова гучала ў горадзе. І гэта было б карысна не толькі для гэтых людзей, которые прыйшлі вучыць мову, а гэта таксама, ну, цікава было б людзям, которые прыходзяць у кавярню, паслухаць жывое беларускае слова, каб не два чалавекі там сядзяць, не тры, а вось сядзіць такая кампанія вясёлая, яны гамоняць усе. Мне вельмі падабаецца, што мы робім нешта новае, што тое, што мы робім, гэта ніхто ніколі не рабіў, таму што ніколі не было такіх гарадскіх нефармальных курсаў беларускай мовы, таму што так беларускую мову не выкладаюць ні ў школе, ні ва ўніверсітэце, ні ў ніякім там дзіцячым садку нават дзецям. Нашы курсы яны бясплатныя, яны для ўсіх адкрытыя і можна гэта не называць нават курсамі, можна называць такім беларускім клубам. Это, звычайно, самое простое, это самое гениальное, а самое простое, это вот, как люди размовляли все-таки по-белоруску, але не под примусом, ці под неким политичным таким вот клеймом, а как размовляли минуты не змушены, минуты у кавер. У нас несколько правил есть, такие мы в уголе приняли статут на занятках, навод, что первое правило статута, это самое такое жесткое, жесточайшее, что мы говорим только на белорусской мове, навод, коли мы эту белорусскую мову вельми дренно ведем. Мінску мы спачатку хацелі праводзіць гэтыя курсы ў кавярні якой-небудзь. Я разлічвала на колькасць там каля 40 чалавек. Потым ужо бліжэй да першага занятку мне стала зразумела, што людзей прыйдзе больш, і я думала, што ну каля 70, прыйшло каля 100 чалавек. І стала ясна, што няма такой кавярні, якая можа нас змясціць. А ўжо далей у нас з'явіліся партнёры. Гэта галерэя Ўніскладовай. У нас цяпер ёсць пастаянны дом у Мінску. І галерэя УМ мы таксама размаўлялі. Яны сказалі, што хочуць, каб іх афіцыянты, таму што іх там ёсць кавярня. І гэтыя афіцыянты яшчэ не дасканала валодаюць беларускай. Яны хочуць, каб мы навучылі іх персанал беларускай мове. Я, калі вырашыла адкрываць курсы, то самае галоўнае для мяне было это знайсці людзей. Па-першае, людзей, которые, ну, некаторым я скажу, што вось, давайте вы будзеце рабіць тое і тое, а каб гэтыя людзі мне сказалі, што Каця, трэба гэты праект рабіць так і так. І мне падабаецца тое, што вось шмат людзей з рознымі ідэямі і што гэтыя людзі працуюць у камандзе. Вельмі прыемнае ўражанне ад людзей, таму што гэта ты, якія жадаюць, не якіх прымусілі сюды прыйсці, а ў якіх вочы сапраўды, ну, палаюць, і яны хочуць, не ведаю, хтосьці ўдасканаліць сваю мову, хтосьці проста пазнаёміцца, хтосьці даведацца там, ці паглыбіць свае пазнанні. Наша мэта зрабіць такі кейс з матэрыяламі для курсаў беларускай мовы, якімі можам бясплатна перадаваць увогуле людзям. Ну што пасля таго, як з поспехам прайшлі мінскія курсы, мне напісала шмат людзей на пошту і на староначку ў Фейсбуку, дзе людзі пішуць, а давайце будзем рабіць там угародні курсы, а давайце будзем рабіць вось дыяспоры, вельмі цікавіцца там у Празі, у Новым Йорку, у Піцеры, дзе там у Бельгіі, дыяспора мне напісала.
написал господар кавярни у Могилеве, сказал, что коли вы будете раптом у Могилеве открывать, то коли ласка запрошаю, у моей кавярни можете сбираться. Там написали одни, на вот, а ти будет гурток у Ашмяных, ну вот цікаво, потому что мы хочем наведывать. Первый результат для меня это то, что я уже сама начала на белорусской мове больше-меньше разговаривать, потому что ранее я, у меня вся лексика была у пассиве. Конечно, я и теперь разговариваю с помылками, но я уже на самом деле так привыкла, что меня это не хвалюет. Люди, которые пишут, они все интересуются, как этот проект финансируется. Всех интересуется, ну, может, с некой практичной метой они пытаются, как так само зладить такие курсы. Я кажу, что этими курсами тяжко заниматься, але проблема тут не в грошах, проблема просто в том, как будет добрый организатор. Я кажу, что тут великого бюджета тут нема, и все это финансируется. Коли бы я шукала некий грант, ці некую там программу финансирования, то я бы еще догэтуль, может, писала бы там заявки, заполняла бы анкеты там разные. Мы просто ну, взяли там с мужем, пораились, подумали, пролечили, сколько это может коштовать, и зрозумели, что ну, великие гроши, и люди за эти там гроши, может, в Минске квартиру сдумают, студенты там скидываются. Ну, все-таки, я колись 10 годов тому я съехала в Москву, как бы можно сказать, что можно и что-нибудь доброе для своей родимы сделать, и на это гроши не шкода.